Прывітанне, гэта Еўрарадыё, я Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас у гасцях Ліза Пракопчык, віцэ-спікерка Каардынацыйнай рады трэцяга склікання і сяброўка фракцыі «Млодзевы наступ». Вітаю. Прывітанне ўсім. Усе паліцыянты вырадкі, эфір пра палітычную і апалітычную моладзь. Так мы абазначым сённяшнюю нашу тему нашай размовы. Я заклікаю ўсіх быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні пад гэтым стрымам. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал і канал «Навокал», дзе мы пакідаем свае кароткія дакументальныя стужкі. Прайшоў месяц часу гучнага канфлікту на канферэнцыі «Новая Беларусь», калі Ліза адкрыта выступіла супраць ідэй ціску, агучаных Уладзімірам Жыгарам з Белпол, і выкрыкнула ў залю выраз, які ў перакладзе азначае «Усе паліцыянты вырадкі». Пасля гэтага была скарга Жыгара ў Каардынацыйную раду і шмат розных дыскусій. Сёння разбярэмся, што адбывалася з гэтай гісторыяй далей, а таксама празважаем пра палітвязняў, беларускую моладзь і нават пра канцэрт расійскага рэпера Мота ў Мінску, на які нібыта прыйшлі аж 120 000 чалавек. Ну, прынамсі, так кажуць сілавікі ў Беларусі. Ліза, давай пачнем з канфлікта, бо усім, я думаю, нам ўсё ж такі цікава. Прайшоў месяц сапраўды пасля вось гэтай вось сваркі. Ці былі спробы паразмаўляць пасля гэтага паміж сабою? І што было далей? Ну, за мной не было спробаў. Я ведаю, што Уладзімір размаўляў з Іванам Краўцовым пасля гэтага ўсяго. Не, да мяне ніхто не падыходзіў. І я б не сказала, што гэта была сварка. Там трэба адзінае, навошта трэба хадзіць на канферэнцыю «Новая Беларусь», каб разумець кантэкст усяго, што адбываецца, таму што так, я гэта выкрыкнула, але трэба разумець, што адбывалася навокал. То бок тое, як вёў Уладзімір размову, дыскусію, тое, як рэагавала заля на паводзіны Уладзіміра, і там тое, як агулам, якая была атмасфера. Калі коротка, атмасфера была такая, што Уладзіміру было дазволена ўсё, Уладзіміру было дазволена ўмешвацца ў прамовы Івана, заля гэта ухваляла, літаральна ухваляла, там літаральна, што не стоячы не апладавалі паводзінам Уладзіміра. І так я, можа, занадта эмацыйна выказалася, але я агулам, не тое, канешне, што мне падабаюцца міліцыянты, паліцыя ці нешта такое, але агулам ніякай варожасці да іх я не адчуваю, асабліва да тых, хто змагаецца быццам бы за дэмакратычныя нейкія змены ў Беларусі. Але трэба разумець, што тыя паводзіны, якія ухваляліся залей, і тое, як сабе паводзіў Уладзімір, гэта якраз такі, такія звычайныя паводзіны нейкага міліцыянта ў Беларусі на допросе, нейкім ці проста пры нейкай размове. І, канешне, для мяне гэта было вельмі трыгерна. Для мяне гэта было вельмі трыгерна, і так я такім чынам проста выказала сваё неухваленне ўсёй гэтай сітуацыі, таму што агулам сітуацыя падавалася ў зале такой трошкі сектантскай, то бок ёсць вось кропка зору, якую падтрымліваюць усе, ці большасць, так, нейкая актыўная, а ёсць чалавек, які сядзіць, і да яго павагі абсалютна нуль. Я б яшчэ хацела нагадаць, што гэта ўсё адбывалася ў час гадавіны выбараў, так і пачатку пратэсту ў Беларусі, калі мы ўсе трохі на падвышаным эмацыйным фоне, так, можам, у прынцыпе, напэўна, нагаварыць адзін адному шмат чаго. Скажы, калі ласка, і тым больш мы падводзім вынікі нейкія, для чаго канферэнцыя «Новай Беларусі», так? Вось, і зразумела, што нічога глобальнага не адбываецца, не мяняецца, а хочацца, каб змянілася, і злосці таксама накапілася. Вось, і тыя крокі, якія важныя, якія сапраўды ёсць, і кожны з нас іх робіць, яны часам незаўважныя для астатніх, магчыма. Але ўсё ж такі, што ты кажаш пра паводзіны гаспадара Жыгара, так? Што дакладна больш усяго трыгернула? Ты кажаш, што вось ён паводзіў сябе, як паводзіць міліцыянты падчас нейкіх сустрэч з
звычайнымі людзьмі? Тое, як перакручваліся словы апанента, тое, якім тонам вялася гэтая дыскусія. Вось гэта я набуду там квіток у Мінск, гэтак далей. То бок гэта не падобна на нейкую дыскусію, дзе чалавек мае проста нейкую базавую чалавечую павагу да свайго суразмоўцы. Мне падаецца, што гэта важная частка дэбатаў агулам, каб асабліва калі мы дэбатуем, гэта не спартыўныя дэбаты, так, то бок гэта палітычныя дэбаты, якія маюць мэтай пашырыць грамадскую дыскусію ці знайсці нейкае вырашэнне праблемы. Тут гэта хутчэй набліжаецца да нейкіх навуковых дэбатаў, дзе ты мусіш сабе аддаваць справаздачнасць пра тое, што стаіць на кану. То бок калі стаяла б, не ведаю, нейкая медалька, так, на кану, можа і можна сабе так паводзіць. Але калі мы кажам, што вось 9 жніўня, 5 гадоў людзі там у эміграцыі, мы ўсе ў эміграцыі, нічога не змяняецца, агулам нічога праактыўнага з нашага боку не адбываецца, а чалавек, які адстойвае статус-кво, ён сябе паводзіць так, быццам бы усе астатнія дуракі нічога не разумеюць, і ўсё, што яны хочуць, гэта нейкі дрэнны пост у Фейсбуку напісаць. То бок, канешне, ні ў кога няма такой мэты проста, не ведаю, захейціць іншага чалавека. Адзінае, што я разумею, што шмат хто доўгі час ужо пытаецца змяняць неяк нашу палітыку, так, дэмакратычную палітыку дэмакратычных сілаў доўгі час, і ўвесь час гэта праісходзіць праз сутыкненні нейкія, літаральна праз вельмі доўгі, цяжкі лобінг, заўсёды ёсць нейкія перагароды для таго, каб нешта змяніць. І канешне, хацелася б, каб гэта было трошкі прасцей, хацелася б, каб з апанентамі, так, унутры дэмакратычных сілаў размаўлялі ўсё ж такі як з людзьмі, якія плюс-мінус да той жа мэты хочуць давесці, так, усё, што адбываецца, а не як з супернікамі, не ведаю за што, за крэсла нейкае больш мяккае. Вось тут не магу не дадаць такое пытанне, як ты, як жанчына, маладая жанчына, адчуваеш сябе ў палітыкі? З розных бакоў. Давай кажы шчыра, таму што, я думаю, што мы жывем у той час, калі ўсё можна казаць адкрыта. Я згодна, так. Я агулам сабе вельмі упэўнена адчуваю, што я лічу агулам прывілеем, таму што я ведаю, як сябе адчуваюць іншыя мае калежанкі ва ўсёй гэтай сітуацыі. Я той чалавек, які заўсёды скажа не, калі гэта трэба сказаць. Я ніколі не буду нічога замоўчваць, і пра гэта, я думаю, усе добра ведаюць. Агулам я такі чалавек, што час ад часу там мае сябры кажуць, вось чаму ўсе жанчыны не могуць быць як Ліза, так? Навошта там нешта хаваць, навошта чагосьці саромецца, навошта баяцца кагосьці пакрытыкаваць, калі гэта можна зрабіць адразу. Я агулам з гэтым згодная, і я вельмі хачу сваім прыкладам неяк натхняць жанчын агулам дзейнічаць больш адкрыта, больш праактыўна. Так, гэта можа быць больш агрэсіўна, менш прыгожа, менш дыпламатычна. Але агулам, калі мы кажам пра тое, што мы хочам нечага дабіцца і як супольнасць, так, нейкая жаночая, і агулам, калі мы кажам пра нейкія змены і пра палітыку, палітыка гэта вельмі рэдка пра нейкія мяккія падыходы, мяккія характары і мяккія, не ведаю, карацей, палітыка і дыпламатыя гэта не адно і тое ж далёка. Я разумею, што шмат хто з жанчын, з маіх калежанак абірае такі больш дыпламатычны шлях. Я не лічу гэта эфектыўным проста насамрэч. Але, можа быць, гэтая камбінацыя якраз такі палітычных і дыпламатычных шагоў нам дапаможа неяк нешта пасунуць. Таму так, я проста тут
хочу пазычыць усім жанчынам упэўненасці, і калі што, можна звяртацца да мяне за нейкай матывацыйнай прамовай, і я абавязкова дапамогу з гэтым. Вось тут ты зараз вызначылася з такой вось менавіта камбінацыі, так, дыпламатычнай, палітычнай нейкай вось такой пазіцыі, так. Але ўсё ж такі, ну, я павінна запытацца, усе паліцыянты вырадкі. Гэта вельмі моцная, ўсё роўна, гэта вельмі моцная заява. Тое, што ты смела адстойваеш, рэагуеш там свае нейкія думкі там і сітуацыю или абараняеш кагосьці, так, гэта, ну, важна, што ў цябе ёсць такая якасць, што ты гэта ўмееш рабіць. Супер. Але, ну, увогуле, ці окей гэта ўжо на твою думку, калі прайшоў час, вось так у залю крычаць вось такую, ну, моцную заяву рабіць? Ну, я карацей, калі б не той эмацыйны стан, так, у якім адбывалася ўсё гэта, канешне, я б, напэўна, гэтага не выкрыкнула, так. І я бы хацела б, можа, нават не прысутнічаць, так, у той момант у зале, таму што мяне, калі што, ну, літаральна трасло. То бок я хацела б, ну, тое, што я выкрыкнула, гэта не было нейкая прадуманая акцыя ці нешта такое. Мы з Уладзімірам Жыгарам як бы знаёмыя, і дагэтуль я яму ніколі такога не казала, трэба разумець, так. Але так, напэўна, калі б гэта была, вось, не ведаю, нейкая звычайная канферэнцыя каардынацыйнай рады ці нешта такое, такога б не адбылося. Але як бы выбачацца я таксама не збіраюся. Фраза «акап», як бы хутчэй гэта нейкая поп-культурная з'ява для мяне ў тым ліку, і не бачу ў гэтым нічога дыскрымінацыйнага ці нешта такое. То бок так, ёсць пэўная група людзей, якія як бы свядома зрабілі свой выбар быць у частцы гэтых людзей, і я да іх стаўлюся з падазронам. Гэта факт. То бок такая рэчаіснасць, у якой я існую там усё сваё жыццё, літаральна, асабліва з 18 гадоў. Ты маеш на ўвазе выбар пайсці ў сілавыя структуры працаваць, так? Так. То бок для цябе гэта ўвогуле ўжо як такі штамп, што калі чалавек працаваў у сілавых структурах, так, да яго адразу трэба ставіцца, ну, трошкі падазрона. Ну, я б сказала, з цікаўнасцю, то бок што здарылася, трэба запытаць, таму што насамрэч там, калі вось у 20-м годзе яшчэ да пратэстаў у жніўні, 9 жніўня, у мяне ж былі сотні ў траўні 20-го года, і там як бы, ну, я проста сутыкнулася з тым, што вось ёсць нейкія зусім крэйзі людзі, якія лічаць, што я зрабіла там, ну, нейкае ўвогуле мозгаўзрывальны амаль што тэракт, калі прайшлася струной так па Менску. А ёсць іншыя міліцыянты, якія як бы амаль што адстойвалі мяне перад тымі іншымі міліцыянтамі, кажучы, ну, блин, ну што гэта? За гэта мы будзем зараз судзіць чалавека, трымаць. Таму, канешне, гэта не клеймо, так, на чалавеку. Я не лічу, што гэта так. І асабліва, калі мы кажам пра нейкія дэмакратычныя краіны, у мяне тут ёсць больш як бы упэўненасці ў тым, што ўсё ж такі гэта больш нейкае свядомае было рашэнне. Але ўсё роўна у меня ёсць як бы проста, можа быць, гэта звязана з маім бэкграўндам, у меня ёсць усё роўна як бы такая трошкі, не ведаю, боязь міліцыянту, нават у Еўропе. Але як бы агулам я проста лічу, што у беларускай сітуацыі людзі, якія ідуць служыць у міліцыю, і як бы не проста, не ведаю, нават нейкімі участковымі, так, а там губазік, КДБ, гэта людзі, якіх калі была нейкая матывацыя, то яна мне не вельмі зразумелая. То бок альбо гэта была нейкая дзіцячая наіўнасць, што я вось там зараз прыйду і усю сістэму зменю, окей, агулам окей, альбо, ну, нешта іншае, што мне падаецца ўжо чымсьці шчырым і як бы ставіць пад сумнеў як бы агулам матывацыю чалавека. Але я прекрасна разумею, што
людзі могуць змяняцца, людзі могуць разумець свае памылкі, асабліва калі мы кажам, што там людзі ідуць служыць у міліцыю таксама там ці вучыцца ў акадэмію МВД ў 18 гадоў. Я магу зразумець, што як бы гэта было памылковае рашэнне, так можа па інерцыі чалавек жыў пэўны час гэтым рашэннем, але калі чалавек як бы лічыць, што ён як бы зрабіў неправільны крок у сваім жыцці, то напэўна трэба змяняць і свае паводзіны. То бок разам з гэтым пакуль, ну мне падаецца, Уладзіміра Жыгара як бы калі ён нават і пашкадаваў о тым, што ён так там у беларускім губазіку служыў, вось там рабіў нейкія рэчы, то свае паводзіны ён не змяніў. І, канешне, ад гэтага трошкі крыўна. Скажем так, свой стыль, напэўна, гаворкі нейкі, так? Так. Ясна. Скажы, калі ласка, як унутры каардынацыйнай рады ставіцца да такіх вось адкрытых сутыкненняў? Гэта на твой позірк і па тваіх назіраннях гэта аслабляе працу рады ці наадварот паказвае, што ёсць такая жывая дыскусія? І ці ўжо была рэакцыя нейкая пасля заявы Уладзіміра Жыгара? Так, я скажу, што напэўна самой унутры каардынацыйнай рады асабліва не было як бы дыскусіі наконт маіх паводзінаў. Былі некаторыя як бы закіды ад людзей, з якімі у мяне ўжо быў там канфлікт пэўны час. Проста як бы як а вось яна яшчэ і зрабіла гэта. Але агулам як бы такой усебаковай дыскусіі наконт дазволенасці ці недазволенасці такіх рэчаў не было. Я ну і нават калі б яна была, то бок я б не ўпэўнена, што я б прыслухалася так да меркаванняў тут іншых людзей. Вось. Наколькі я ведаю, гэта скарга зараз не разглядаецца ў этычнай камісіі, напэўна. Я апошні раз тыдні 2 назад запытвалася, таму што ніхто з дэлегатаў каардынацыйнай рады як бы не перадаў гэтую скаргу проста ў камісію. Ну, пакуль працэдура такая, што мусіць нехта з дэлегатаў каардынацыйнай рады так перадаць гэтую скаргу. Цікава, таму што там той жа Александр Кабанаў, ён жа ў каардынацыйнай радзе і ў Белполе, але так афіцыйна як бы гэта заява не была перададзеная. Ясна, ну будзем чакаць. Не ведаю некага выніку гэтай гісторыі. Як я разумею, што калі б атмасфера ў той час падчас канферэнцыі таго паседжання канферэнцыі Новай Беларусі была трошкі іншая, менш напружанай, то хутчэй за ўсё ты б так не выказалася, не было б такога выкроку. Але калі вярнуцца сёння у той жа дзень, у той жа час, у тыя ж самыя абставіны, ты ні пра што не шкадуеш і лічыш, што гэта прынамсі окей. Так. Ну і плюс тут варта дадаць, што я была не адзіная, хто выкрыкваў так з зале. То бок там былі яшчэ людзі, якія выкрыквалі, але яны хутчэй як бы выкрыквалі ў бок таго, што Іван тыпу што ты нясеш, нешта такое, так. І да іх як бы ніякіх пытанняў не было. Зразумела, што я выбрала не самыя лепшыя словы, так, каб таксама выкрыкнуць, але не тое, каб у мяне была магчымасць стрымацца. То бок мяне літаральна як бы трасло, мяне як бы там падтрымлівалі сябры проста таму што я рэальна не разумела, што адбываецца як бы вакол. І што, ну, як бы у якой рэальнасці я агулам нахажуся. То бок гэта хутчэй было падобна на нейкую гульню, чым на як бы рэчаіснасць. Дзякуй вялікі. Жыццё палітычнае, дзякуй Богу, не зводзіцца толькі да канфліктаў. Апошнімі днямі ў цэнтры ўвагі вызваленне палітычных зняволеных і дыскусія пра тое, што рабіць з прымусовай высылкай. Давай не будзем вельмі доўга пра гэта размаўляць, бо гэта тэма нумар 1 гэтага ўсяго тыдня. Так, мы ўжо шмат з усімі паразмаўлялі, але прыватна мне цікава, якую пазіцыю вось у гэтай усёй гісторыі з вызваленнем і ў большай ступені вось што рабіць цяпер, калі столькі людзей выйшла і яшчэ, спадзяюся, шмат хто выйдзе, займае менавіта вось ваш моладзевы блок. Чым вы дапамагаеце, як вы ўключыліся ў гэтую тэму? Рэчаіснасць такая, што, канешне, праз тое, што мы ўсе раскіданыя, далёка не ўсе змаглі там, напрыклад, быць у Вільні. Я, напрыклад, не змагла быць, але мы хутчэй займаліся
па старой традыцыі, калі мы не можам зрабіць нейкая калектыўная дзейнасць, мы робім як бы кожны хто што можа. Нехта проста данаціў грошы, нехта аддаваў дзенне, нехта пісаў там прыемныя словы людзям, якія прыехалі. І на жаль, як бы у нас агулам ніякіх рэсурсаў няма, як у моладзевага наступу, так, то бок мы проста як бы на самаарганізацыі гэта ўсё трымаецца, нам даволі цяжка тут аказваць нейкую такую больш істотную дапамогу, але тое, што мы маглі зрабіць, мы зрабілі. Я спадзяюся, што мы зараз, канешне ж, абмяркоўваем пра тое, як мы адрэагавалі, так, і хацелася б, каб наступным разам усё ж такі мы былі больш падсабраныя, так, у гэты момант. І думаю, што так і адбудзецца, што не ведаю, мы нейкі такі траст-фанд збіраем грошаў ці нешта такое, вось якраз такі на такія выпадкі, каб неяк дапамагчы людзям. Але я так разумею, што не толькі моладзевы наступ, так, быў не гатовы да таго, што адбылося, але там нашмат больш буйныя арганізацыі таксама не былі гатовыя да ўсяго, што адбылося. Зробім Канешне, мы толькі вучымся. Я, дарэчы, бачыла такі допіс Аляксея Лявончыка, так, у Фейсбуку. Ён ужо на будучыню заглядвае і кажа, што калі раптам такое адбудзецца зноў і шмат палітвязняў выйдзе на волю, ці ёсць нехта з беларусаў, так, у кагосьці ёсць такія рэсурсы, каб падсяліць хоць на нейкі час да сябе палітвязні, ці ўвогуле чымсьці дапамагчы, бо шэлтары працуюць, але яны перапоўнены максімальна сёння. Я думаю, што сапраўды дапамога гэта не толькі грошы ў такіх выпадках. Так. І будзем працаваць. Спадзяюся, што хутка выйдзе яшчэ больш людзей, і мы хоць неяк усё ж такі дапаможам усім. Ці цікавіцеся вы ўвогуле там лёсам, сядзіць моладзь, у прынцыпе, так, за кратамі? Тое, што распавядаюць сёння палітвязні, гэта вельмі страшна. І гэта, як я сёння казала, размаўляючы з Змітром Кучуком з партыі Зялёнай, які выйшаў, дзякуй Богу, таксама на волю, і кажу, што мы ўсе ведаем, што беларускія турмы гэта не санаторыі. Вось, але сёння, калі мы чуем гэта ўсе гісторыі, гэта як халодны душ, нас зноў вяртаюць у тую рэчаіснасць, як ідзе нейкі кантакт, можа, са сваякамі там нейкіх палітвязняў, якія яшчэ за краты, можа, ёсць яшчэ, увогуле, ёсць сувязь паміж вамі тут, вамі за мяжой і беларусамі ўнутры краіны. Той же самай моладзю. Сувязь, канешне, ёсць, вельмі тоненькая, але ёсць, і як бы нельга казаць, што агулам як бы з усёй моладзю, хоць бы з усіма нейкімі сацыяльнымі групамі моладзі мы звязаныя, але як бы з тымі людзьмі, якія цікавяцца нейкай грамадскай дзейнасцю, якія цікавяцца палітычнай дзейнасцю, канешне ж, як бы палізняволеныя альбо былыя палізняволеныя моладзевыя, канешне ж, ёсць нейкі кантакт агулам. Я доўгі час з'яўлялася, і з'яўляюся па сёння хроснай, так, аднаго з палізняволеных. У мяне была як бы доўгі час добры кантакт з ягонай маці, але, на жаль, праз там некалькі затрыманняў яна вырашыла, што варта ўсё ж такі так неяк больш не кантактаваць, і больш мы не кантактуем, на жаль. Таму рэдка я нешта пра яго дазнаюся. Вось. І апошняе, што я ведаю, што вось мой падапечны, ён мусіць таксама выйсці недзе каля Новага года зімой. На жаль, ён быў пераведзены на ПКТ, на крытую. Але так, проста будзем спадзявацца, што ўсё ж такі ён выйдзе ў тэрміны, яму нічога не будзе накідана, таму што гэта ягоны ўжо другі якраз такі тэрмін з 2020 года.
Будзем Вось. спадзявацца сапраўды, і карыстаючыся момантам, я хачу нагадаць усім тое, што кажуць юрысты, тое, што кажуць праваабаронцы. Я бачу, што сваякі працягваюць баяцца, і гэта слушна, таму што жыць у Беларусі сёння небяспечна, асабліва калі ёсць нейкія сваяк ці сябры, якія там сёння за кратамі. А нагадаць хачу тое, што ўсё ж такі шукайце магчымасць неяк асцярожна праз кагосьці перадаць дадзеныя і запыт на тое, каб вашых сваякоў прызнавалі менавіта палітвязнямі, бо мы сёння кажам там о нейкай колькасці афіцыйна прынятых палітвязняў. Вось, а колькі людзей яны проста палітычныя, яны сядзяць за тую ж самую справу ці ні за што, як у нас вось там не ведаю, напісаў, паставіў лайк, так, вось, і працягваюць сядзець, так, але сапраўды гэта можа быць падставай для таго, каб чалавека прызналі палітзняволеным, і пасля магчыма гэты самы ваш сваяк акажацца як мінімум у тым спісе чарговых вызваленых людзей, і гэта магчымасць, бо ніхто не ведае, то бок ёсць нейкія спісы, але гэта палітвязні, а што з астатнімі, гэта праблема вялікая. Вось, гаворачы пра моладзь, часта можна пачуць, што беларуская моладзь усё менш цікавіцца палітыкай і ўсё больш верыць у тое, што кажа дзяржава. Ці згодная ты з гэтым? На што можаш распавесці? Я разумею, што ў цябе ёсць сваё кола людзей, там аднагодак там ці вашага пакалення, вось, але колькі такіх же самых людзей, колькі такой моладзі працягвае жыць у Беларусі, вось, сучасная моладзь якая яна? Па-першае, тое, што моладзь пачынае больш верыць дзяржаве, гэта не значыцца, што моладзь менш цікавіцца палітыкай, то бок яна проста менш цікавіцца нашай палітыкай, так. Тут трэба разумець, у гэтага, канешне, ёсць такія рацыянальныя нейкія рэчы, нейкі рацыянальны грунт. Напрыклад, тое, што мы сапраўды з'ехалі даволі ўжо даўно, мы сапраўды не можам неяк уплываць на нейкія рэчы на такіх нізкіх узроўнях, так, калі людзі сапраўды адчуваюць неяк, што ім дапамагаюць, так, то бок тое, што мы кажам, ці робім нейкія адукацыйныя кампаніі пра тое, што там, не ведаю, трэба сартыраваць мусор, гэта не тое ж самае, што прыехаць там у нейкі двор і распавесці жыхарам, вось чаму варта сартыраваць мусор, паказаць ім, як гэта рабіць і гэтак далей. Канешне, людзі ўсё радзей і радзей з намі сутыкаюцца, гэта звязана і праз блакаванне сродкаў масавай інфармацыі, гэта звязана з нейкімі экстрэмісцкімі статусамі і гэтак далей. І з нашага боку, калі казаць, то мне падаецца, што ўсё ж такі той кантэнт, які зараз робіцца, асабліва палітычны, у большай частцы ён не актуальны для проста беларускай моладзі ўнутры краіны, то бок ёсць шмат класных культурных ініцыятываў, і бачна, што ў іх там асноўная аўдыторыя якраз такі з Беларусі, і яны ўсе ў Беларусі і робяць кантэнт пра Беларусь, пра тое, што адбываецца ў Беларусі, і гэта вельмі крута. То бок я магу сказаць, што нават там у залатыя 18-19 год, мне падаецца, не было там настолькі класных вось ініцыятываў, там акрамя можа годна ці нешта такога, так. Вось зараз іх я ведаю ўжо некалькі, і яны даволі папулярныя насамрэч, і падаецца, што ўсе насалоджваюцца, так, тым, што адбываецца ў Беларусі як мінімум у нейкім культурным жыцці. Зразумела, што гэта нейкая такая усечаная частка жыцця, але тым, што ёсць, людзі насалоджваюцца. І я думаю, што калі мы кажам вось пра гэтыя культурныя ініцыятывы, яны ў асноўным якраз сканцэнтраваныя вакол беларускасці, так, вакол беларускай мовы, вакол беларускай культуры, вакол менавіта нейкіх беларускіх месцаў, то можна сказаць, што агулам беларуская моладзь усё ж такі цікавіцца не толькі тым, што ім прапануе дзяржава, і ёсць спосабы выхадзіць на іх, ёсць спосабы выхадзіць на цікаўнасць іхнюю, але пакуль у нас можа не вельмі атрымліваецца, вось. І цяжка сапраўды сказаць, таму што нават тыя людзі, з якімі я яшчэ стасуюся, якія жывуць у Беларусі, гэта вельмі, па-першае, мала людзей, па-другое,
Я спрабую з імі асабліва не размаўляць там, асабліва па тэлефоне пра там нейкія справы палітычныя, проста каб не выклікаць на іх нейкай дадатковай увагі ці нешта такое вось. Але улічваючы, што там час ад часу мы робім, напрыклад, розныя адукацыйныя праграмы, на якія ў тым ліку вельмі запрашаем людзей з Беларусі, і заўсёды ёсць людзі, якія вельмі хочуць прыехаць, які мы як бы усялякімі спосабамі спрабуем дапамагчы гэта зрабіць. То я могу сказаць, што канешне як бы а гэта ўсё людзі, які маладзейшыя там мяне на 5 гадоў, на 6 гадоў. У людзей ёсць цікаўнасць да гэтых працэсаў агулам. Людзі разумеюць, што ў Беларусі няма магчымасці напэўна гэта паказаць. Таму я разумею, што можа да нас даходзіць там 1-2% ад гэтых людзей, але калі там 10 чалавек гэта 1-2% там, якія зацікаўлены ў нейкіх лібертарыянскіх штуках, то колькі ж людзей, якія агулам зацікаўлены ў нейкай пра дэмакратычнай павестцы. Як ты думаеш, адкуль такі запыт увогуле ў іх існуе ў беларускай моладзі, так? Можа быць вінаватая палітыка той самай дзяржавы, там не ведаю, калі студэнтаў цягнуць глядзець не нейкі новы суперфільм, які будзе ўсім цікавы, ці нават фільм, які будзе звязаны з адукацыяй, так, нейкі навуковы, які карысна было б паглядзець усім разам, вось, але цягнуць на нейкае там чарговае там страшнае кіно пра тое, што направду адбываецца ў Беларусі, там прапагандысцкія нейкія там стужкі, вось, ці нешта іншае. І гэта таксама, але падаецца, што галоўнае, што даюць там такія адукацыйныя праграмы, то бок гэта не сертыфікаты, так, ці нешта такое, гэта не нейкія буйныя адукацыйныя праграмы, якія там адчыняюць табе дзверы на кожную працу ці нешта такое. Гэта проста як бы спосаб, можа трошкі нешта даведацца, але агулам гэта хутчэй пра кам'юніці, то бок пра тое, што ты прыедзеш, вось пазнаёмішся з новымі людзьмі, пазнаёмішся там з новай краінай, таму што, канешне, гэта ўсё нейкім у замежжы так арганізоўваецца. Ты знойдзеш нейкіх аднадумцаў. Я разумею, што ў Беларусі ёсць як бы вялікі недавер проста людзей адзін да аднаго зараз пасля ўсяго гэтага. Я ўпэўнена, што гэта перадаецца таксама і моладзі, якая як бы не ўдзельнічала непасрэдна ў працэсах 2020 года. І, канешне, калі як бы ёсць нейкая магчымасць пазнаёміцца сейфова з аднадумцамі, зрабіць нейкае кам'юніці і разумець, што як бы ты ні пад што не падстаўляешся, то я думаю, што шмат хто хоча проста такім скарыстацца, проста знайсці як бы нейкае разуменне, а я адзін у гэтым свеце такі, ці я не адзін у гэтым свеце такі. І, канешне, будзем рады ўсім дапамагчы зразумець, што не адзіныя. 1 верасня 2020 года пасля вось лета там нашых агульных маршаў ужо амаль месяц ішлі маршы пасля выбараў, так, ужо шмат каго затрымалі, але я памятаю, як выйшлі студэнты. Я паехала рабіць стрым, мяне таксама тады затрымалі. Вось, і я помню, што размаўляла з, ведаеш, як заўсёды ёсць вось гэта трошкі эйджызму, напэўна, так, калі ты там не ведаеш гэтае вось пакаленне дакладна, цябе кажацца, яны нічым не цікавяцца, яшчэ такое. А тут я іду і столькі такіх прыгожых, крутых маладых людзей, якія ўсё разумеюць, якія прекрасна проста распавядаюць пра адкуль, я ўвогуле не ведаю, вы нарадзіліся, калі там Лукашенко ўжо даўным-даўно там быў, так? Вось, як ты лічыш, ці паўплывалі ўсё ж такі тыя падзеі на тое, як успрымаюць цяпер свет, беларускія хлопцы ды дзяўчаты, вось, не заўважыць гэта было немагчыма. Цікавае і добрае пытанне, таму што я таксама вельмі добра памятаю вось 1 верасня 2020 года. Я тады каля лінгвістычнага універсітэта дэжурила. Вось, Мне здаецца, мы там і пазнаёміліся. Вось так. І, канешне, так, вельмі шмат розных успамінаў. І
як бы людзі, якія вось я проста стасавалася яшчэ шмат з якімі людзьмі, якія вось на год малодшыя за мяне вучыліся ў лінгвістычным універсітэце. І, канешне, для іх гэта шмат чаго змяніла. То бок яны там ведалі ўвесь час, так, чым я займаюся. Яны там неяк цікавіліся тымі арганізацыямі, тымі людзьмі, з якімі я стасуюся. Але, канешне, вось як бы вось гэты мабілізацыйны момант 20-го года і проста нейкі скід масак, так, то бок разуменне, што адміністрацыя універсітэта, яна дакладна не на баку студэнтаў, яна не стаіць за студэнтаў. Я бачыла, як на іх гэта моцна паўплывала, як мінімум, як на людзей проста персанальна. Я не ведаю, ці захавалася вось гэта такая памяць. Можа, і захавалася. То бок якраз такі тыя людзі, якія на першым курсе пайшлі, на першы курс пайшлі ў 20-м годзе, то бок яны недзе зараз там выпускаюцца ў папярэднім ці ў гэтым годзе. Якраз цікава было б паразмаўляць. Але я думаю, што тут 50 на 50. То бок 50 людзей зразумелі, што ну не трэба спадзявацца, так, на нейкую дапамогу, а 50% зразумелі, што ну не трэба і лезть. Вось што адбываецца, калі ты некуды лезеш. Скажы, калі ласка, вось якраз калі мы кажам пра тых, якія нікуды не лезуць, і сапраўды ўсё ж такі, ну нельга сказаць, што ўсе проста вось цікавяцца палітыкай, такія палітычныя актыўнымі. Мы ўсе ведаем, што адбываецца, калі людзі прэзентуюць сябе як апалітычныя. Так, і мы бачым, да чаго гэта вядзе. А калі ўсё ж такі моладзь вось апалітычная. Хто тут не дарабатвае, не дапрацоўвае там дэмсілы, медыа, вось як ты сама лічыш? Да, я думаю, што па-першае, гэта як бы ж глобальны тренд агулам па ўсім свеце. Моладзь у пэўны момант трошкі сильна менш стала цікавіцца палітыкай. І як бы мы бачым, во што гэта зараз выліваецца, так, што у Амерыцы, што ў Заходняй Еўропе. Гэта проста прывяло да вельмі моцнай палітызацыі, таму што людзям больш не цікавы нейкія не радыкальныя думкі, так, агулам проста не цікавы, яны не чапляюць гэта, і там звязана з тымі медыа-алгарытмамі, якімі проста мы карыстаемся. Там моладзь на гэтых алгарытмах вырасла, алгарытмы іх ведаюць лепш, чым ведаюць іх бацькі, яны ведаюць, хто на што адгукаецца. Канешне, цяжка ў такой сітуацыі існаваць і нейкую такую нармальную павольную дыскусію так весці. І яшчэ як бы проста як пакаленне шмат хто з нас звыкліся вось чапляцца за нейкія вось такія яркія загалоўкі, яркія нейкія падзеі. І, канешне, з гэтым працаваць цяжка. Я думаю, што прыйдзе час, як бы усе зразумеюць, як з гэтым працаваць, каб гэтага больш ніколі не адбывалася. Але пакуль так, падаецца, ніхто і не зразумеў. Таму я тут не збіраюся так некага вініць у гэтым. Я думаю, што такая агульначалавечая праблема. А як ты сама, як маладзёвая актывістка, лічыш, што працуе, каб утрымаць цікавасць маладых людзей да палітычных працэсаў, што можа іх уключаць у вось гэтае палітычнае жыццё сёння? Ну, з таго, што я бачу, з тых нейкіх палітычных медыа моладзевых ініцыятываў, можна сказаць, што, канешне, шчырасць, нейкая персанальны бок, то бок, каб гэта не было нейкая вывераная заява, там, прынятая раддай арганізацыі наконт таго, што там усе дрэнныя, а мы добрыя, і зрабіце так, як мы просім, каб усё было добра. І так, і проста, напэўна, ўсё ж такі актыўнасць у медыях агулам. Ну і, канешне ж, як бы нейкі гумар, таму што ўсё з таго, што я бачу, усе ініцыятывы, якія выкарыстоўваюць там проста банальна мемы нейкія па сённяшняй сітуацыі, яны, канешне, выйгрываюць тыя арганізацыі, якія проста пішуць прэс-рэлізы, як бы літаральна. І хацелася б, я разумею, чаму там шмат якія арганізацыі не могуць сабе
такое дазволіць, але можа зрабіць, ну, хоць бы нейкае крыло, не ведаеце, нейкую рубрыку, дзе яны вось нейкай больш простай мовай, менш афіцыйнай, менш чат GPT-шнай мовай размаўляюць літаральна. Мгм. Добра. А што наадварот, напрыклад, адштурхоўвае і выклікае скепсіс? Я памятаю, што вось калі там я была маладзейшая, так, я памятаю, што там у нашых колах, ну, напрыклад, Франак Вечорка, яго б назвалі сёння крашам. Вось, такі быў сімпатычны хлопец, ну, ён і ёсць сімпатычны, так, вось, які з'яўляўся, рабіў добрыя культурныя праекты, так, вось, размаўляў на прыгожай беларускай мове. Ну, было нейкае такое, вось, і зноў жа мы жылі ў сваёй краіне, так, маглі там нешта рабіць, вось, і вакол там кампаніі, так, збіраліся новыя людзі, якім было цікава, вось, а што гэта робіцца, вось, а чаму, я таксама хачу па-беларуску размаўляць, і з'яўляліся гэтыя цудоўныя праекты, як вось Глеб Лабадзенка рабіў там мова нанова, Франак рабіў мова цікава са сваімі сябрамі. Вось, напрыклад, і вось аб'ядноўваліся так моладзь. Ці ёсць нейкія, не ведаю, палітычныя крашы, можа, у сучаснай моладзі, ці што вось так чапляе і што наадварот адштурхоўвае? Ну, цікавае пытанне, таму што гледзячы на тое, як разганяецца Нікалай Лукашенка, так, у тыктоку ці недзе такі месцы, так, хочацца сказаць, што, напэўна, як бы, калі мы кажам пра нейкіх сапраўды палітычных крашаў, то, напэўна, ён галоўны. Але у дэмакратычных колах, ну, нават цяжка зараз адказаць. То бок, я думаю, што тут хутчэй ужо мы не на персанальным узроўні, так, а вось на такім вось, там ёсць арганізацыі, і мне падабаецца так вось, што гэта арганізацыя робіць, там ці там ёсць нейкія прыкольныя людзі, з якімі класна было б завесці кантакт. І як бы гэта агулам адбываецца так. І, ну, і хочацца лічыць, што я крашыха беларускай палітычнай моладзі. Вось, але не ведаю, ну, тут як бы, 200 чалавек, можна, канешне, запытацца ў 200 чалавек, так ці не так, але, ну, буду думаць, што я. Шчыра. Добра. Так, добра. Так, я хацела яшчэ паразмаўляць на адну тэму. У нас зусім мала часу. У дзень горада ў Мінску МУС назвала такую лічбу 120 000 чалавек на канцэрце расійскага рэпера Мота. Для параўнання, у жніўні 2020-го яны налічылі толькі 20 000. Ну, мы памятаем, што адбывалася ў жніўні на вуліцах, і можна проста спутнікавыя здымкі там з дронаў паглядзець, колькі людзей было на канцэрце Мота, колькі людзей. Што вам кажуць увогуле такія параўнанні? Я не ведаю, но параўнанне... Я просто, карацей, я бачыла так гэту навіну, я не ведаю, хто такі рэпер Мота, я не ведаю, вдруг гэта самы папулярны чалавек зараз, так, там у Беларусі. Але просто памятаючы, як адбываліся святкаванні якраз такі Дня горада ў Менску раней, так, нават ад 2020 года, но агулам просто ўсе хадзілі, там, не ведаю, пілі піва, гэты мужик, які танцуе з шклянкай піва на галаве, то бок, ну, вось такога, то бок. Я не думаю, што гэта ўсё людзі нават, калі такая лічба, але ўпэўнена, што такая лічба нават не змесцілася б там каля сцэны, то, ну, окей, все просто хадзілі, пілі піва, пачулі музыку, там пабачылі нейкіх людзей, просто паслухалі канцэрт. То бок гэта абсалютна заўсёды просто адбываецца менавіта так. Там хоць бы Надзежда Кадышева выступала, было б тое самае. Ну так, я чытала просто такую крытыку, маўляў, гэта такі прапуцінскі артыст, які выступаў з адкрытай пазіцыяй падтрымкай Пуціна, так, вось, і як гэта вы, беларусы, беларуская моладзь, пайшлі вось на такі канцэрт, узгадайце, як доўга там ігнараваліся такія мерапрыемствы там пасля выбараў, як гэта ўсё нібыта забыліся, вось такую адчувала.
чтобы ты адказала. Вось уяві, што ты ў Беларусі, ты сёння, я таксама не ведаю, хто такі мод. Вось я толькі даведалася праз гэтую навіну, што такі ёсць, пра ягоную пазіцыю увогуле нідзе ніколі не чытаў. Ну немагчыма даведацца і прачытаць там все. Ну нехта скажа там ужо расійскі, ўжо не трэба ісці, магчыма. Уяві, што ты ў Беларусі сёння, у цябе ёсць сябры, нейкае свята, ўсё, ці проста трэба закрыцца па дамах і ўвогуле сядзець як мышы пад венікам, як кажа Лукашенко. Я могу сказаць, што можа ў 2022 годзе так я б не пайшла, ну як бы калі б гэта адбывалася, і канешне, таму што ў меня было шмат вельмі эмоцый і як бы крыўды і ўсё такое. Але зараз я нават там у інстаграме недавно пісала, што я здымаю аскезу з Хаскі, таму што мне сапраўды як бы падабаецца ён вельмі як рэпер. Я разумею, ведаю добра ягоную пазіцыю, я доўгі час яго не слухала і неяк мне было непрыемна яго слухаць, так, але зараз я проста разумею, што трэба ўсё ж такі час ад часу хоць бы падзяляць там артыста ад ягоных палітычных поглядаў, гэта па-першае. Тыпу я ж Вагнера таксама слухаю. Ой, Ліза, зараз пачнецца ў каментарах і паўсюль. Ну. Вам, калі ласка, прагляды, калі ласка. Вось, але ну я не ведаю проста. Я разумею усю інтэнцыю казаць пра тое, што ну нельга радавацца таму, што палітвязняў вызваляюць, таму што гэта прымусовая дэпартацыя. Нельга хадзіць на нейкія канцэрты, таму што там гэты чалавек, ён знаёмы з Пуціным ці падтрымлівае Пуціна. Я реально гэта ўсё разумею. Я разумею, што з нейкага такого ідэалісцкага пункту гледжання, напэўна, так і мусіць быць. Але, па-першае, усе мы людзі, і калі мы кажам нават улюблёная фраза, так, тых самых, напэўна, людзей, якія кажуць і пра тое, што не варта хадзіць на такія канцэрты, пра тое, што там жыццё ў канцлагеры. Так у канцлагеры хоць нехта заспявае, ўжо весялей. Як бы навошта мы свой маральны погляд на тое, што адбываецца як бы Беларусі і з беларусамі, проста з людзьмі, якія проста рэальна спрабуюць там адпачнуць пасля працоўнага тыдня, навошта мы свае маральныя установкі на іх навешваем. Самае галоўнае гэта камунікацыя і магчымасць увогуле сустрэцца, і я не ведаю, нават давесці сваю пазіцыю, калі табе не падабаецца гэтая музыка, і абмеркаваць, што не тое, што так, ну і гэтак далей. І яшчэ хочацца вось зрабіць такі вынік, што а дзе альтэрнатыва? Вось прапануйце альтэрнатыву, прапануйце. Зараз ёсць інтэрнэт, вось зарабіце лепш, чым мод, вось каб беларусы слухалі менавіта беларускую і пляваць хацелі на таго расійскага рэпера. На жаль, час наш скончаны. Я нагадаю, што сёння у нас у эфіры была Ліза Пракупчык, віцэ-спікерка каардынацыйнай рады 3-го склікання і сяброўка фракцыі «Моладзевы наступ». Дзякуй вялікі, Ліза. Прыходзь да нас часцей. З вами была Марыя Вайтавіч. Дякую.